Добрага ранку, сябры! У мяне сёння такі настрой, ну такі настрой! Хочацца усім дапамагаць і ўсіх радаваць. Так каго? Лесіку і Вары не дапаможаш? Яны сёння на навуковай канферэнцыі. Ілюша і Ваня ў хакей гуляюць. Дык я што? Адна застануся са сваім супергеройскім настроем. Катя, прывітанне! Добрая раніца, сябры! Ой, я-то салютик! Глядзіце, што я пабудавала! Ой, здорово! Я табе дапамагу! Ой, ну вось, а я так старалася! Як крыўдна! Прабач! Я проста хацела табе дапамагчы! Гэта зразумела, таму вядома прабачаю. Але ж доміка так шкада. А я дапамагу табе яго нанова пабудаваць. У мяне якраз такі настрой. Добра, дзякуй. Ты будуй, а я достану з-пад стала тое, што ўпала. Добра. Лови! Кася, ты осторожней. Яшчэ лови! І яшчэ! Кася, ты осторожней. Ай! Што такое? Кася, ты у мяне трапіла. Ой, прабач! Я хацела дапамагчы. Неяк у цябе гэта сёння не атрымліваецца. Я ўсё выправлю. Так. О, подойди ближэй, от холодненькой воды боль адразу пройдем. Ну ўжо не, хопіць з мяне. Б'ята, ты што, мне не давяраеш? Давяраю, але сёння яўна не твой дзень. Таму лепей спыніцца. Ну вось, я стараюся. Ну не крыўдуй, Касечка. Ты проста вельмі спяшаешся дапамагаць. Ну так, а гэта хіба дрэнна? Не дрэнна, але выраз ведаеш? Спешка ад людзей насмешка. Ведаю, ты намякаеш, што мне трэба крыху сцішыцца? Не пашкодзіць. І тады сама ўбачыш, усё атрымаецца. Ну і што мне зараз рабіць? Сядай побач са мной. Цудоўна! Пасядзім спакойненька і мульцік паглядзім. О, добра! Ну вось, мы ўсе спакойненька, без спешкі зрабілі. І домік гатовы. Ага, які прыгожы! А як твой супергеройскі настрой, Касечка? Крыху сцішыўся? Ну яшчэ не зусім. Але я сябе стрымліваю, як ты мяне вучыла. І вось што я вырашыла. Увогуле нічога рабіць не буду. Як гэта? А вось так. Сяду перад камп'ютарам і буду гуляць увесь дзень. Тады нічога я не разбуру і не разаб'ю. І ўсё будзе ў парадку. Касечка, тады табе самой пагражае небяспека. Мне? Якая? Калі сядзець доўга і не рухацца, не выходзіць гуляць на вуліцу, можна сур'ёзна захварэць. Праўда? А што можа здарыцца? Па-першае, сапсуецца зрок, бо ўвесь час у манітор глядзіш. Ой, і мне як Лесіку акуляры прапішуць. Напэўна. Не, я так не хачу. Бачыш? А па-другое, ручкі і ножкі твае стануць кволымі. Ой, правер, які яны зараз. Па-мойму, пачынаюць слабець. Ой-ой-ой, дык як жа мне тады быць? Рухацца небяспечна, сядзець небяспечна. Усё павінна быць у меру. Трэба, каб і рухавыя, і спакойныя справы чаргаваліся. Але ні на хвіліну пра небяспеку не забываць. Як мы з табой, Б'ята. Калі домік будавалі, гэта рухавая гульня, так? Так. А потым мульцік паглядзелі. Гэта спакойная справа, так? Правільна. Выходзіць. Цяпер трэба зноў рухацца. Ура! Чым займемся? А чаму б нам з табой не зрабіць зарадку? О, гэта я люблю. Тады станавіся. Раз, два. Раз, два. Я буду паказваць. А ты, Касечка, і вы, сябры, паўтарайце. Добра. Першае практыкаванне для нашых шыек. Паварот у адзін бок, а потым у другі. Раз, два, тры, чатыры. Раз, два, тры, чатыры. Раз, два, тры, чатыры. А зараз зарадка для ручак. Раз, два, тры, чатыры. Раз, два, тры, чатыры. Раз, два, тры, чатыры.
А теперь и для ручек, и для ножек одночасово. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Ой, ну і здорово! І мені, і глядачам, так сподобалася твоя зарядка, Беата, дякую. Я вельми рада, що вам сподобалося. Коли ласка. А коли рухові справи скончилися, можна знову присісти, відпочити і мультик поглядіти? Так, саме час. Тоді глядім. А ви любите робити зі звичайних речей нечто незвичайне? Відомо, усі люблять. Правда, сябри? А що ти маєш на увазі, Катюшка? Я тут недавно такое убачила. Ну не тягни, розказуй. Не тільки розкажу, але й покажу. Глядите і вчитеся. Дівчинки і хлопчики, ви так само. Каб отрималася казочна пригожость, нам спотребиться звичайна шкарпетка. Справді, саме звичайне. І що з нею можна зробити? Не розумію. Терпіння, Беата, терпіння. Перш за все, треба її розрізати. Ой, на що? Ну, потім зрозумієте. Глядите далей. Ниткой и веровочкой завязываем один край. Ось так. Отрымливается мешочек. Так. И гэты мяшочек наполняем крупами. Любыми? Любыми. До самого верху? Амаль. И что будет? Ой, якая ўсё ж ты нецярплівая, Беяточка. Вот цікаво ж. Зноў завязываем ниточкой зверху и яшчэ раз крыху ніжэй. Что ж гэта? Сябры, вы так само не ведаеце пакуль? Цяпер бярем другую частку шкарпэткі і робім з яе Шапочку. так. Так гэта ж снегавік. Правильно, и он амаль готовы. Завязываем ему шалик, приклеиваем гузики. А вочки з чаго будуть? За шпилек, вось так. Здорово! І головне, так просто, а атрымліваецца сапраўдная казка. Сподобалася? Вельмі! Дякую табе, Катечка. Калі ласка. Давайте і ми зробім таких снегавікоў зараз жа. Обов'язково, тільки не зараз. Чому? Бо у нас яшчэ одна важная справа на чарзе. Мультфільм. А, ну добра, глядім. Ну і смішний гэта бегемот. А я зусім прищепок не боюся. Правда? Ага. Зараз проверим. А, ти чого? А что такое? Не подходь. Ты ж казала, что смелая. Смелая, коли уколи по телевізору показують. А коли я не тут, папа, що страшно. Сховай його ліпі. А ти даремно не хвалися. Не боюся смішного ти бігемот. Ну, добре. Полі не буду. А ось ти сама, Беяточка, чогось ти боїшся? Я вельми боюся павуков. Таких великих, коматих. А я їх зовсім не боюся. Вось я. Угу. Зараз проверим. Ой, мамочки! Забери його! Ти ж казала, що не боїшся. Знов хвалишся. Ну, я ж не ведала, що він у тебе в кишені сидить. Фу, ой, до речі, а як же ти сама осмілилася його у руки взяти? Бо боюся я сапраўдних павуков. А гэта цацочны. А виглядає як живий. Я спеціально його ношу з собою, щоб виховувати смілость. А, ось як. І що, надійний сродок? Не допомагає. Угу. А ну-ка дай мне ще раз поглядеть. Коли ласка. Коли уважливо зірнуть яму у вочі, то павучок зовсім не страшний, навіть няшка. Бачиш, і тобі такий сродок допомагає. Все, будем разом виховувати смілость. Слухай, у тебе випадково жаби цацочної нема? Єсть. О, клас! Зараз тільки з глядачами розвітаємося. Ой, до побачення, дівчинки і хлопчики. Бувайте, сябри. Зустрінемося зранку. У нашім доброранку!
Ну все, нясі усіх жаб сюди, усіх павуком соберем і будемо на їх глядіти.